Всіх вітаю. Сьогодні я вам розповіду про з'яву повного внутрішнього адлюстравання. Гэта такая з'ява, калі святло не выходзіць з асяроддзя, тому што яно больш шчыльнае, чым асяроддзе навокал. У дадзеным выпадку асяроддзем з'яўляецца вось гэты пластик, празрысты пластик, які, вядома, шчыльнейшы за паветра. На гэтай з'яве працуе оптавалакно, дзякуючы якому мы ўсе маем інтэрнэт.